swoim małczaniem, wskrymianie bielej hostii, zabiary mają ciemru. Chleb najciszejszy, ogarnij swoim małczaniem, wskrymianie bielej hostii, zabiary mają ciemru. Numer 12. Мати Христова, ну-ка дружнее, мы Тебе просим, полная ласки, верим Тебе. Еще дружнее, пошли нам Сына в святой коммунии, bo bez Jezusa tak ciężko żyć. I все вместе. O Maryja, Maryja, nasza Mati, o Maryja, ладарка всей земли. Хай молитва у нас полымя запалить, своим детям Ты надею душу ли. О Мария, Мария, наша Мати. Хай молитва у нас полымя запалить, своим детям Ты надею душу ли. Прими, о Мати, сердце малое, радость и горечь наши прими. Хочем скрыницы правды напиться, Твоей молитвы чекаем мы. О Мария, Мария, наша Мати, о Мария, ладарка всей земли. Хай молитва у нас полымя запалить, своим детям Ты надею душу ли. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Збираємося на Святую Мшу сьогодні у четвер, 4-го Великодного тижня. Вітаю вас, дорогі діти, у черговий день вашого Білого тижня. Це особливі дні, коли щодня ви приходите, щоб прийняти Єсуса Христа у своє серце, щоб з'єднатися з Ним. На початку Святої Мши захочу вас, усіх, дорогі діти, і так само усіх присутних, представить Пану Богу наши просьбы, то, об чем мы наибольше хотим сегодня Иисуса Христа попросить. Эту святую мшу концелеброванную один со святоровых верою интенции святой памяти Тересы Шчекно, 30-й день после ее смерти. Другие святары молятся за святой памяти Едвигу Стасилович, 4-ю годовину после ее смерти, просячи для померлых об радости вечного життя в владарстве Божьем. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, вчинком и занедбанием. Моя вина,
моя вельми вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне, да Пана Бога нашего. Niechaj zmiłujec nad nami Bóg Всемогутny, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Boże nasz Ojcze, Ty u cudownej sprawie odkupienia dał człowieczej natury godność wyższejszą, czym podczas stworzenia. Praz гэтую невымовную таємницю Твоей любови, а дари вечную ласку и благословением усіх тих, кого Ты одрадил в сакраменте Христу, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Павел і тыя, хто быў з імі, адплылі з Пафаса, прыбылі ў Пергэ, што ў Памфіліі, але Ян адлучыўся ад іх і вярнуўся ў Єрузалем. Яны ж прайшлі Пергэ і прыбылі ў Антыёхію Пісідыйскую і ў суботу увайшлі ў сінагогу і селі. Пасля чытання закону і прарокаў кіраўнікі сінагогі паслалі да іх, кажучы: «Браты, калі маеце нейкае слова заахвочання для народа, скажыце». Тады Павел устаў і даў знак рукою і сказаў: «Мужы Ізраіля і те, хто баіцца Бога, слухайце, Бог гэтага ізраільскага народа выбраў айцоў нашых і узвысіў народ падчас знаходжання ў зямлі егіпецкай і ўзнятую рукой вывеў іх з яе і каля 40 гадоў цярпеў іх звычай на пустыні і знішчыў 7 народаў у зямлі ханаанскай, даў ім у спадчыну зямлю іхнюю пасля 450 гадоў і поту даў ім суддзяў аж да прарока Самуэля. Затым папрасілі караля, і Бог даў ім Саўла, сына Кіжа, мужа з пакалення Беньяміна, на 40 гадоў, і пасля гэтага прызначыў Давіда каралём іхнім. Пра яго сказаў, засведчыў: «Я знайшоў Давіда, сына Єсея, мужа па сэрцу майму, які выканае усе жаданні мае». З ягонага патомства, паводле абяцання, Бог вывеў для Ізраіля збаўцу Езуса перад годным прыйсцем. Ян прапаведаў хрост пакаяння усяму ізраільскаму народу. Пад канец сваёй дзейнасці Ян сказаў: «Я не з'яўляюся тым, кім вы лічыце мяне, але вось за мною ідзе той, каму я не варты развязваць сандалі на нагах». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Милосердность Пана буду схвалять вечно. Милосердность Пана буду схвалять вечно. Милосердность Пана буду схвалять вечно. С поколения в поколение буду обвещать верность Твою устными моими. Бог сказал, навеки будет заснована милосердность. На небесах умацуешь верность свою.
Милосердность Пана буду схвалять вечно. Знайшов Давіда слугу майго, я намастив його моїм святим олеєм, рукомонці моєї завсюди буде з ним, і плечо моє його потримає. Милосердность Пана буду схвалять вечно. Зі моя вірність і ласка, у моїм імені узвеличена його моць. Йом буде кликать мене, ти мой Отець, мой Бог і скала збавлення моего. Милосердность Пана буду схвалять вечно. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Єсус Христос, святка першородний сярод померлих, Ти полюбив нас і змив наші грехи своєю кров'ю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тебе, Panie. Коли Jezus обмов учням ноги, сказав їм: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, слуга не больше за свайго гаспадара, і пасланец не больше за таго, хто паслаў яго. Калі гэта ведаеце і чыніце так, вы шчаслівыя. Не пра ўсіх вас кажу, я ведаю, каго абраў, але каб збылося пісанне, хто есць са мною хлеб, падняў на мяне сваю пяту. Цяпер, перш чым гэта станецца, кажу вам, каб калі станецца, вы паверылі, што гэта я. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто прымае таго, каго я пашлю, мяне прымае, а хто мяне прымае, прымае таго, хто паслаў мяне». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Похвалений Ісус Христос. Вітаю вас, дорогие дети. Черговый день вашего Белого тыдня. Спочатку хочу попросить вас поднять руки тех, у кого есть сябры. Поднимите руки, у кого есть сябры. У всех есть сябры. О, вельми добро. Добро, опускайте руки, а скажите, а без сябров добро было б вам чи не? А на что вам сябры потребные? Чтобы они помогали нам. Чтобы помогали. Что еще? Чтобы наладить контакт. Чтобы контакт наладить. Чтобы одному скучно не было. Вот, чтобы скучно не было. Что еще? Какие варианты есть? Чтобы вместе гуляли. Разом погулять. Чтобы было весело. И как весело было. Ой, даже далеко вы так сидите. Чтобы поддержали. Чтобы поддержали. Вот, вельми потребные нам сябры, правда чи не? Без их было б вельми складана нам жить. А скажите, калі ласка, а что трэба рабіць, каб хтосьці стаўся нашим сябрам? Ну что зрабіць? Вот вы сустрэлі человека, свайго там, не знаю, свайго равесніка, что трэба рабіць, каб гэты человек стаўся вашим сябрам? Познакомиться. Познакомиться трэба с ним спочатку. Что яшчэ? Найти общие интересы.
Общие интересы найсці яшчэ, што можа быць патрэбна. Их далёка. Что ты скажешь? Узнать возраст и имя. Узнать возраст, імя, што яшчэ патрэбна, каб хтосьці стаў сябрам. Рассказать про себя. Расказаць пра сябе, вельмі добра. А скажыце, калі ласка, мне тады такое пытанне. А можна кагосьці назваць сябрам таго, з кім мы не размаўляем увогуле? Можа быць такі чалавек сябрам ці не? Ну, якосьці не будзе сябрам. Калі я так чалавека, бачу, але нават не буду з ім гаварыць. Не будзе сябрам, так? Добра. А добра, мы размаўляем з чалавекам. Ён жыве дзесьці побач з намі. Напрыклад, нават можа ў школу разам з вамі ходзіць. Вось вы хочаце, каб гэты чалавек пасябраваць з кімсьці. А калі вы нават да яго падыходзіць не будзеце, толькі там дзесьці паразмаўляеце, а сустракацца не будзеце. Па телефону толькі будзеце з ім гаварыць, альбо там дзесьці у месенджерах перапісвацца. А ўвогуле так не падыдзеце, з імі не будзеце сустракацца. Пасябраваць можна так ці не, як вы думаеце? Складана будзе хіба, так? Добра. То есть для таго, каб хтосьці стаўся нашым сябрам, па-перша, трэба з ім размаўляць, так? Па-другое, трэба з ім сустракацца. І трэцяе, уже пра гэта трошкі пачалі вы гаварыць, а калі, напрыклад, я толькі даведаюся, як гэтага чалавека завуць, і ўсё, больш нічого нават пытацца яго не буду. Можна такого чалавека сябрам назваць, ці не? Вы сваіх сяброў добра ведаеце? Ведаеце, напрыклад, якую яны музыку любяць слухаць? Знаеце пра сваіх сяброў такое? Якія, например, любяць, можа, фільмы глядзець, якія гульні гуляць? Ведаеце гэта пра сваіх сяброў? Вось, то есть для таго, каб хтосьці быў сапраўды нашым сябрам, мы павінны яго ведаць добра, пазнаць. І з кожным разам, як бы мы з ім сустракаемся, размаўляем, і ўсё больш і больш стараемся пазнаць, праўда ці не? І чым больш мы чалавека пазнаем, тым больш бачым, што ён, як бы, саўпадаюць нашы, як вы сказалі, інтарэсы і так далей. І наше сяброўства становіцца мацнейшым, праўда ці не? Згодны са мной ці не? Што чым больш мы чалавека знаем, тым лепш мы можам з ім сябраваць, так ці не? Добра. А цяпер у мяне такое пытанне да вас наступнае. А скажыце, хто хоча сябраваць з Езусам Христом? Падніміце рукі. О, усе паднімалі. Вельмі добра. Усе хочуць сябраваць з Езусам Христом. Добра, апускайце. І ведаеце, я вам веру, бо вы тут прыйшлі, прыступілі да першай споведзі, да першай камуніі. Сёння, вось уже 4-й, 5-й дзень падрад, кожны дзень прыходзіце ў касцёл. Значыць, хочаце з Езусам Христом быць. А скажыце, калі ласка, вось мы сказалі, што каб з кімсьці сябраваць, то трэба з гэтым чалавекам размаўляць. А з панам Езусам трэба размаўляць ці не? А як мы з панам Езусам размаўляем? Через молитву. Праз малітву, правільна. Першы, самы галоўны спосаб нашай размовы з панам Езусам – гэта наша малітва. Таму, дарагія дзеці, калі мы хочам сапраўды сябраваць з Езусам Христом, то мы павінны маліцца. І маліцца кожны дзень, так як мы з нашымі сябрамі сустракаемся, дзесьці ў школе, на вуліцы, размаўляем кожны дзень. Так само і з Езусам Христом. Калі мы хочам з ім сябраваць, то павінны з ім кожны дзень размаўляць. Гэта значыць кожны дзень не забываць пра малітву і раніцай прывітаць пана Езуса, калі абудзіліся, збіраемся там у школу ці куды, прывітацца з панам Езусам, вечарам паразмаўляць з панам Езусам. На працягу дня трэба, вельмі важна, каб мы з Езусам Христом размаўлялі. Добра. А сустракацца з Езусам Христом трэба ці не? А як мы сустракаемся? Калі мы сустракаемся з панам Езусам? Зараз пойдзем ззадзі дзе-небудзь яшчэ ў кагосьці попытаем. Калі ходзім в касцёл. Вось, калі ходзім у касцёл, а канкрэтней проста прыйсці ў касцёл, хваціць яшчэ штосьці трэба зрабіць? Вось вы сёння прыходзіце, проста прыйсці можна, пасядзець, а можна яшчэ штосьці зрабіць? Узять коммунию. Прыняць камунію. Самым галоўным такім важным момантам не проста прыйсці ў касцёл, а сустрэцца з Езусам Христом, прыняць яго ў сваё сэрца ў святой камуніі. Таму, дарагія дзеці, зноў жа вяртаемся да таго, з чаго мы пачалі. Калі мы хочам сябраваць з Езусам Христом, то мы павінны што рабіць? Прыходзіць куды? Касцёл. І не проста прыходзіць, а што яшчэ зрабіць? Маліцца і прыступіць да камуніі святой. То есть, сказалі мы, першае, гэта малітва штодня, і таксама
святая камунія, святая імша і святая камунія. А як часта трэба ў касцёл прыходзіць, каб з панам Езусам сябраваць? О, каждый день тоже. Не ўсе могуць каждый день. Ходить на святую мшу по вёскам. Як часта трэба хадзіць на святую імшу? Хтосьці прыходзіць раз у год, хтосьці раз у 5 гадоў. У нядзелю. Кожную нядзелю, вельмі добра. Кожную нядзелю трэба старацца прыйсці на святую імшу і прыняць Езуса Хрыста ў святой камуніі. Добра. А калі мы не можам прыняць камунію, што нам можа перашкаджаць камунію святую прыняць? Лень. Лень. Лень – это самая частая праблема. А яшчэ, а калі мы ўжо прыйшлі ў касцёл, а камунію не можам, што нам можа перашкодзіць прыняць камунію? Забыть. Ну, забыть, забыть прийти в костел, забыть до коммунии приступить. Кто еще что скажет? Грех. Вось, грех. Калі мы маем на сумленні грех, то мы не можем прыняць пана Езуса ў святой камуніі. А што тады трэба зрабіць? Посповедаться. Правильно, схадзіць да споведзі. Таму пра споведь трошкі заўтра вы яшчэ больш пра гэта будзе гаварыцца, але пра гэта трэба памятаць, што мы прыходзім у касцёл кожную нядзелю на святую імшу і стараемся, каб заўсёды прыступіць да святой камуніі. Калі мы чуем, што ў нас ёсць грэх, то мы ідзем куды? Да споведзі. І неважна, ці мы былі 2 нядзелі назад, чи месяц, чи 2 месяцы. Калі я чую, што ў мяне ёсць грэх на совесці, то трэба да споведзі схадзіць. Вось, і засталося ў нас яшчэ важны момант, пра гэта мы ўжо тоже сказалі. Каб з кімсьці сябраваць, то трэба яго пазнаць, так? А пана Езуса трэба пазнаваць ці не? Трэба? Трэба. А як пана Езуса пазнаць? Хто скажа мне, падскажа? Як вы пазнаваць будзеце Езуса Хрыста? Читать Библию. Вось, першае, вельмі важна, гэта чытаць Біблію. Што яшчэ? Ходить на занятки по религии. Вось, і другое важна, гэта хадзіць на заняткі па рэлігіі. Таму, дарагія дзеці, гэта таксама вельмі важна. Вы 2 гады хадзілі і рыхтаваліся, так? Да камуніі. 2 гады хадзілі? Да. Хадзілі 2 гады, кожную нядзелю стараліся, а то і 2 разы на нядзелю. Де? Раз хадзілі, добра. Вось, і вельмі важна, каб вы на гэтым не спыніліся, каб вы далей стараліся пана Езуса пазнаваць, а для гэтага трэба прыходзіць на катэхезу. Так ці не? Вядома, трэба чытаць Біблію, як вы сказалі, але гэтага трошкі замала, бо можна Біблію чытаць і нічого не панімаць, што там напісана. Альбо штосьці сваё прыдумаць. А прыходзячы на катэхезу, мы пазнаем Езуса Хрыста. Таму вельмі важна, каб далей хадзіць на катэхезу. Таму ўжо цяпер, у маі, усіх запрашаем у верасні, у сентябры прыходзіць, запісвацца і далей прыходзіць на катэхезу. Я думаю, гэта не так складана, бо хадзілі 2 годы, я думаю, можна справіліся, і са школай справіліся, і з урокамі, і з усім. То так само можна хадзіць і далей. Я думаю, вы з усім справіцеся. Таму і пра гэта з бацькам сваім трэба прыпомніць потом летом, бліжэй да восені, і самім пра гэта помніць. Не ленавацца, бо вядома, як ужо сказалі, лень – это самая вялікая праблема звычайна. Але не ленавацца, але прыйсці таксама і далей хадзіць на катэхезу. Бо толькі такім чынам, толькі такім спосабам, калі мы будзем з панам Езусам размаўляць у малітве, калі мы будзем Езуса Хрыста прымаць у сваё сэрца, такім чынам сустракацца з ім і будзем пазнаваць яго праз катэхезу, толькі тады мы будзем сапраўднымі сябрамі Езуса Хрыста, чаго вы, як сказалі, усе хочаце. Таму, калі хочаце, то трэба для гэта нешта рабіць. Правильно? Правильно. І таму сёння вы напрыканцы святой імшы атрымаеце памяткі першай вашай святой камуніі і пастарайце гэтыя памяткі не кудысьці там у шафу, у шуфлядку далёка закінуць, каб яна дзесьці там валялася, але дзесьці паставіць на бачнае месца, каб яна была каля вас заўсёды, каб можа дзесьці каля стала, чи павесіць на сцену побач там, дзе вы вучыце ўрокі і гэтак далей. Навошта, каб вы, гледзячы на гэтую памятку, заўсёды успаміналі тое, што у вас ёсць вельмі добры сябра, якім з'яўляецца Езус Хрыстус, які хоча з вамі сябраваць і заўсёды вас чакае. І каб вы, гледзячы на гэтую памятку, таксама стараліся узбудзіць тое, што вы сказалі цяпер яшчэ раз, зноў захацець сябраваць з Езусам Хрыстом і зрабіць усё тое, што для гэтага патрэбна.
І ведаеце, дарагія дзеці, у жыцці можа быць разнае здарыцца. І у вас яшчэ ўсё ваше жыццё наперадзе, але сапраўды пастарайцеся гэтую памятку, каб яна была заўсёды дзесьці побач. Можа пройдзе 5, 10, 15 гадоў, всякае можа здарыцца ў жыцці, але каб вы, гледзячы на гэтую памятку, заўсёды прыпомнілі сабе сённяшні дзень, канкрэтна сённяшні, і ўспомнілі пра тое, што у вас ёсць той, хто вас заўсёды чакае і хто хоча з вамі сябраваць, хто вас любіць і хоча, каб вы былі побач. Што б ні здарылася, вось, Пан Бог, Езус Христус, Ён хоча, каб вы былі з ім. І што б ні здарылася, Ён заўсёды гатовы вас прыняць да сябе і вас чакае. Таму жадаю вам усім, дарагія дзеці, каб ваше сяброўства з Езусам Христом, якое такое перайшло на новы ўзровень у нядзелю, калі вы прынялі Езуса Христа ў святой камуні, каб яно працягвалася ўсё ваше жыццё, каб сапраўды Езус быў вашым самым найлепшым сябрам. Амен. Panie Boże, oddziacz. А цяпер паўстанем і ўзнясём нашыя малітвы да міласэрнага Бога. Молімся за святы касцёл, каб даваў свету прыклад бескарыслівага ахвярнага служэння Богу, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за святога Айца, каб Пан падтрымліваў яго сваёй ласкай у час выпрабавання, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за місіянераў, каб яны сведчылі сваім жыццём аб тым, што абвяшчаюць, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за вас, дзеці, якія прыступілі да першай святой камуніі, каб гэтае сяброўства з Езусам Христом працягвалася ўсё ваше жыццё, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за тых, хто знаходзіцца далёка ад Бога, каб адгукнуліся на голас Христа, добрага пастыра, які іх шукае, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся аб новых шматлікіх святых пакліканнях да святарства і манаскага жыцця, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Тэрэсу Шчыкноў 30-й дзень пасля смерці, за памерлую Адвігу Стасіловіч 4-ю гадавіну пасля яе смерці. Каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё валадарства, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай еўхарыстычнай супольнасці, каб святкаванне пасхальных таямніцаў напоўніла нас Христовым супакоем, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Всемагутны Божа, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб мы верна служылі Табе тут на зямлі і былі годныя глядаць Тваю хвалу ў вечнасці праз Христа, Пана нашага. Amen. Numer 6. Tobie ochwiaruję, Panie mój, все moje życie i Ciebie ja Twój na zawsiody. Гэта моё сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Тебе охвярую, Пане мой. Это моё сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Хай Пан Бог Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Ojcze Niebiesny, niechaj zniesутся do Ciebie nasze молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею ласкою, мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim у гору серце. uznosił ich do Pana. Подякуем Пану Богу нашему. Godna гэта i sprawiedliwa.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага васкрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, асанна на вышынях. Благословленный той, кто приходит в имя Пана, осанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Wspominaючи смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Тэрэсу і Адвігу, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў му бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти
Прости нам правины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, ale zbaw nas od złego. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможна у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Bo Twoją waladarstwa i moc, i chwala na wieki. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одари Тебя супокоем и едностью, и ки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Пусть поранок Божий вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоною. Пані, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Bądźże pozdrowiona, hosty ożywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj Jezu.
Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi. Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Bądźże pozdrowiona, święta krynico, serce przenajświętsze, łaski świątnico. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Bądźże pozdrowiony, boski kapłanie, przyjm nasze ofiary, usłysz błaganie. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Numer 10. Pragnu być z Tobą, pragnu żyć z Tobą, прославлять имя Твое святое. Маєш для мене плани дивные, мой Отче, Боже мой, прагну быть с Тобой. Маєш для мене плани дивные, мой Отче, Боже мой, прагну быть с Тобой. Маєш для мене плани дивные, мой Отче, Боже мой, прагну быть с Тобой. С Тобой прославлять имя Твое святое. Маєш для мене плани дивные, мой Отче, Боже мой. Молимся.
Всемогутный вечный Боже, Ты проз мертвых повстание Христа отради у нас до життя вечного. Помножь у нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом збавление нашее сердце праз Христа Пана нашего. Амен. Цяпер будзе выстаўлена сціша сакраменту і маёвае набажэнства, а пасля атрымаеце памяткі свае. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать моцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и в Троице Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, увала дарство свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, Молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божой, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, Молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, Молися за нас. столица мудрости, причина нашей радости, Молися за нас. святыня духовная, святыня хвалебная, Молися за нас. святыня славная побожности, ружа мистычная, Молися за нас. вежа Давидова, вежа с кости слоновой, Молися за нас. золотый домен, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас.
уздараўленне хворых, прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, Маліся за нас. каралева пророкаў, каралева апостолаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. каралева паннаў, каралева ўсіх святых, каралева без граху першароднага зачатая, каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева ружанца святога, каралева сем'яў, Маліся за нас. каралева супакою, каралева Беларусі, Маліся за баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Маліся за нас, святая Богородица. Каб мы сталіся годнымі абяцанняў Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославная заступница Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и дарить вечной радостью, праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица. У наших потребах не погарджай моленьем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай. Нас доручали Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутяшальница наша, Ты заступница наша. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святла веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы прославленне и хвала, и Отцу и Сыну
життя, духу, що ад їх походить, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Божа, праз пасхальную таємницю Христа, де откупи усіх людей, заховай нас справу Твоєї милосердності, каб ми неспинно, згадуючи таємницю нашого збавлення, достоїлися тримати її пльон праз Христа Пана нашого. Амен. Буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Так, сядайте, дети, зараз будем вас звать и подходите сюда. Максим Бражицкий. Вы подходите, я называю фамилию, имя, вы подходите сюда. Берна Дмитрий. Александр Рухлевич тоже выходит. Так, ты у нас Дмитрий? Тримай. Рухлевич Александр. Тимофей Кубовский. Че, что, у вас двоих одинаковых, что? Тимофей Кубовский? И Кубовский Тимофей. Тримай. Марта Казакевич. Марта Казакевич.